Працягнуўшы пра каманду «Энергетик», у іх брамнік Дзяніс Ліцоў прапусціў толькі адзін мяч у И зараз ризикує пропустить другий Морозик. Морозик долго разбирался в этой ситуации. Коли заявки команд глядели, переважная большасць футболістаў, яны праходзяць як прафесіяналы, то бок на контрактах знаходзяцца. Вось якую перадачу выразаюць футболісты «Энергетика», але і Коски давяраюць гэтае права. Низом, некая такая, мусіць, хатняя нарыхтоўка была ад наших футболістаў, але вось ёсць рызыка 4-2 контратака «Энергетика». Нават ужо ситуативно 6-2 атрымліваецца. Ну што важна, вельмі важна зараз адабараняцца. І дзячым і шчыра футболісту. Ёсць і ў таго варыянт, але абірае, мусіць, самую нелагічную з опцыяў прабіць здалёк. Максим Пашкевич 4, Мирон Карыцька, Алі Картой і Вячеслав. І лік у нас відкривають футболісти, ведаєш, ось, напевно, може бути кепська одна з тобою була така. Ну що? Ну, більше м'яч тримається у «Енергетики», на жаль. Ми бачимо. Ну, я сподіваюся, що це такий отрезок, да? Ох. І далі стрелять 17-му номеру суперника, это Али Картою. Ему не зашкодило в этой ситуации забрать мяч и пустить уже свою контратаку. Да, не глядячи на перевагу Лику, «Энергетик» становіще поза гулёй, не глядячи на жены. Все разумеюць, ну, калі не прынцыповасць, то важнасць гэтага матча. Баранаў праходзіць аднаго, Дэна Морозика. Ну што, Влад? У лепшых сваіх традыцыях гэтага сезона, Влад, прабач, калі ласка, зычым і тебе поспеху. І Даніла Чуль на рахунку, якого, здаецца, там 7+4. Зайцев з мячом можа стрэліць, гэта і робіць ён. Пахвалім мы, як і заўзятара футболіста, за спробу. Напэўна, это было такое, можа быць, трошку... Школа, шмат выхаванцаў Рцара, шмат выхаванцаў мінскага «Дынама», то бок гэта добра навучаныя футболісты. Стрэл. Это ж завёў Прыгодзіч. Это ж я быў бы зараз вельмі пільным на патэнцыйнай контратакі суперніка. Баранаў закладаецца на бісіклету, ці не Лынькоў яго ўсяліўся. Не было зараз парушэння. Крычыць арбітр, Ладуцька заблытаўся на вялікі жаль у сваіх нагах. Перадача на Серага, той, канешне, трошку губіў момант для удара. Уліша. І рыхтуе далёкі стрэл капітан каманды Прыгодзіч. Это было болюче, нават на слых. Коски на Міката. Той момент, калі трэба было прасцей гуляць Коски, тым не менш Морозик праходзіць аднаго на палову другога. Была вось пазіцыя ў сене, але не далі яму часу пад саму гульню я ацаніў. Я сказаў, чую я не ацаніў Коски на Мікату, не ацаніў ягоную гульню, мусіць і трэнерскі штаб. Была магчымасць зараз у нас. Не. Мы с тобой, ведаеш, з заміраннем сэрца сачылі за тым, ці трапіць мяч пасля далёкага стрэла ў браму Дзяніса Селяцова, але ж не трапіў. Пра гэта пазней, бо Казека як шведой выразае гэту перадачу на Серага. Ну, перамудрылі, здаецца, нашы футболісты, але працягваюць яны мяч кантраляваць. Зайцаў. Просто гулец згуляў у стыках. Карацей, нагадайце тую ситуацию, а пакуль назіраем за атакай нашай каманды. Старікаў на Зайцева і далёкі стрэл. Класны стрэл. Адсюль здавалася, што вельмі шчыльна. Мы з тобой памятаем на пачатку тайма першага, чым абярнулася вось розыгрыш стандартнага становішча вельмі небяспечнай контратакай. І замітусіўся мяч у штрафной. Мог стрэліць і Януш. Пакуль не спрашчаць, хто там? Баранаў з мячом. Баранаў. Морозик. І непрыемны рикошет, але Селяцоў збірае. Што, Зайчык, можа знойдзеш галаву ці нагу некага з партнёраў? Варанович зачапіўся за гэты мяч і будзе хутчэй за ўсё навешваць. Так і ёсць. Што, Ілюша, можа левай? Сталося нам назіраць за гэты матч. Так, пакуль Віталій Зігнатович выбівае на Ларіко. Ларіко на Баранова. Баранов на Хадневича. Хадневич один. Амаль. Классно прострельнул. Гэта стандарт.
Да. А скончився Лера Віталь. нічим. Так что это такое, блядь? Куда он лезет, придурок, блядь? Чего ты? С ума сошел? Треба термінова допомога. Коленом, блядь, хочет нахуй. Под коленом его голову Да, у нас так трошки запалілися жарсці не на полі, а поза полем. Ведаеш, вось калі казав я на пачатку другого тайму, што хачу эмоцыі ў гэтым матчу, хацеў, але ну вось не такіх, абы здаровыя ўсе былі, бо сапраўды кантакт небяспечны і спадзяюся, што галоўнае специально поднял подсел. Как отстрелил, чтобы ему голова. Я просто як у театрі зараз ведеш, відчуваю, змог трошки понизити за тим, що відбувається на трибунах, ну в этом, ведеш, соковитость белорусского футбола часом. Я ось трошечку проспав, боковые не подказали, але Козеку Ленько зараз правила порушали. Козюренко той вертає на Тамковича. Мусить навес ми зараз побачимо. Тягне м'яч ближче до центра. Тамкович! Да, передачка, конечно, але не замыкаем. Это стрел Алексей Кадневич. Телеканал Ян Сладу.